Пра тое, што лік веласіпедыстаў у гарадах Беларусі імкліва расце, гавораць сацыялагічныя даследаванні. Так, каля 4000 жыхароў абласнога цэнтра штодзень у якасці гарадскога транспарту выбіраюць веласіпед. Двухколавага сябра маюць як мінімум 44% брэсцкіх сем'яў. Патэнцыял гэтага віду транспарту ацэньваецца як высокі, адзначаюць на форуме пра ровар. Вложенный спрос на велосипеды, то есть если будет инфраструктура безопасная и прочее, число каждодневных использователей велосипеда может составить 23 тысячи человек. То есть мы вот это число уже, которое запланировано концепцией при Совете министров принято, в принципе уже достигаем только при условии достижения безопасной инфраструктуры в городе. Як зрабіць горад зручным для ўсіх веласіпедыстаў, аўтамабілістаў і пешаходаў? Пошукам вырашэння гэтай задачы і займаюцца удзельнікі форуму пра ровар. На некалькі дзён Брэст стаў пляцоўкай для абмену вопытам паміж велаактывістамі з розных гарадоў. Велаактывісты тут разважаюць, як палепшыць сувязь з гарадскімі адміністрацыямі і праекціроўшчыкамі. Што тычыцца нашага абласнога цэнтра, то тут уже есть пэўны план развития велоинфраструктуры. Сегодня прошел экспертизу генеральный план города и уже в правительстве находится на утверждении. Я думаю, что в декабре он будет утвержден. И также проект детального плана исторического центра, где также у нас есть схема велодвижения. И дальнейшее развитие города, оно просто немыслимо без велоинфраструктуры. Мы идем в этом направлении. Город компактный, город доступный, город с качественной средой. Поэтому велодвижение, экология – это очень важные составляющие города. У праграме форуму лекцыі, майстар-класы, круглыя сталы, дыскусіі. Адна з надзённых і шырокіх тэм для разважання – развіццё веласіпеднага турызму, магчымасці пагранперахода Брэст-Цярэспаль, а таксама стварэнне велакальца. Але і гэта далёка не ўсё. Для чего нам нужно это еще? Это продление трассы Евровело-2, которая, проходя через все столицы Европы, упирается в погранпереход Варшавский мост и поворачивает и идет на Беловежскую пущу, где можно пересекать границу на велосипеде. Именно Евровело-2 – это то направление, которое хотелось бы все-таки, чтобы пролегало через город Брест, выходило на М1 и заканчивалось уже в городе Минске. Анастасия Цукун, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».